З вами меркаванне сумленных людзей. Гэта аўдыёверсія матэрыялаў, якія мы публікуем на платформе Substack і ў якіх дзелімся сваімі думкамі з нагоды значных падзей і працэсаў у нашай краіне. Краіна, якая сядзіць за кратамі. Беларусь за 5 гадоў ператварылася ў краіну, дзе кожны чалавек так ці іначай сутыкнуўся з рэпрэсіямі, або сам, або праз сваякоў і знаёмых. І калі пра палітвязняў чулі, напэўна, усе, і нават могуць назваць прыблізную колькасць гэтых людзей, то пра яшчэ адну катэгорыю беларускіх грамадзян, якія адчуваюць рэпрэсіі на сваёй скуры, кажуць не вельмі часта. А варта б, бо іх колькасць сапраўды ўражвае. Гаворка пра сваякоў тых, хто сядзіць за кратамі за палітыку, і тых, хто быў вымушаны выехаць за межы краіны, ратуючыся ад рэпрэсій. Сумныя лічбы. На сённяшні дзень у Беларусі, паводле звестак праваабарончага цэнтра «Вясна», 1227 палітычных зняволеных. Агулам з пачатку прэзідэнцкай кампаніі 2020 года праз палітычны пераслед прайшлі больш за 4000 чалавек. Гэта толькі тыя, каго афіцыйна прызналі палітвязнямі. Аднак ёсць і сотні іншых, якія сядзяць па палітычных матывах, але з розных прычын такога статусу не атрымалі. Паводле ініцыятывы «Дисsident Бай» іх можа быць каля 2000, а некаторыя эксперты называюць і большыя лічбы – да 5000 чалавек. Калі ўзяць пад увагу, што ў кожнага з гэтых людзей ёсць бацькі, дзеці або партнёры, то колькасць тых, каго рэпрэсіі закранулі непасрэдна, можа дасягаць 10-15 тысяч чалавек. Гэта не статыстыка, а жывыя гісторыі. Тысячы сем'яў, якія пацярпелі праз палітыку. Ёсць і іншая катэгорыя – беларусы, вымушаныя пакінуць краіну. Падлічыць дакладна іх колькасць цяжка, бо нехта з'язджаў праз рэпрэсіі, іншыя праз страх або эканамічныя прычыны. Але відавочна адно – ехалі не ад добрага жыцця. Беглыя. Так грэбліва назваў Лукашенка гэтых людзей. Паводле ацэнак, толькі ў Еўрасаюзе сёння стала пражываюць 250-270 тысяч беларусаў. А агульная колькасць тых, хто выехаў пасля 2020 года ў розныя краіны, можа дасягаць 500 тысяч. Калі улічыць іх сем'і, то вынікае, што рэпрэсіі і вымушаная эміграцыя закранулі больш як 2 мільёны беларусаў і беларусак. Дадамо сюды не толькі блізкіх сваякоў, але і стрыечных братоў і сясцёр, бабуль і дзядуль, і гэтая колькасць павялічваецца ўжо ў разы. Вось і атрымліваецца нейкая краіна-следчы ізалятар, дзе безліч людзей так ці іначай сутыкнуліся з рэпрэсіямі. Больш за тое, кожны з іх патэнцыйна можа стаць мішэнню для сілавікоў, калі з нейкіх прычын праз іх захочуць адпомсціць іхным занадта актыўным сваякам. Сын за бацьку. Разуменне, што праз сваякоў можна ціснуць на непажаданых людзей, да ўладаў прыйшло даўно, прычым далёка не ў 2020 годзе. Савецкую практыку рэпрэсій супраць дзяцей, жонак, мужоў, братоў ды сясцёр, ворагаў народа доўга шукаць не прыйшлося. Яна убудаваная ў генетычны код лукашэнкаўскай сістэмы і неаднаразова выкарыстоўвалася цягам 30 гадоў, але ў апошнія 5 з іх атрымала асаблівае пашырэнне. Таму, калі ў 2020-м арыштоўвалі Віктара Бабарыку, разам з ім за краты змясцілі і ягонага сына Эдуарда. Хлопец 3 гады прасядзеў у СІЗА без суда. Па прынцыпе, быў бы чалавек, а справа знойдзецца. І сапраўды, справу за гэты працяглы час знайшлі, асудзіўшы Эдуарда на падставе зусім іншых артыкулаў. Ужо тады шмат хто казаў, што сын апынуўся за кратамі дзеля таго, каб бацька быў больш згаворлівым. А далей ужо ішлі па адпрацаванай схеме. У 2022 годзе быў арыштаваны стрыечны брат кіраўніка НАУ і намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі Паўла Латушкі Анатоль, якому у выніку далі 6 гадоў калоніі. У 2023 быў затрыманы Артём Лябедзька, сын дарадцы Святланы Ціханаўскай па канстытуцыйнай рэформе і міжпарламенцкай супрацы. Вынік суда – 3,5 года зняволення. Не грэбавалі спецслужбы і арыштамі непаўналетніх. Напрыклад, у лютым 2023 КДБ затрымліваў 15гадовага брата адміністратара тэлеграм-канала Live Сообщества железнодорожников Беларусі, які на пачатку ўварвання Расіі ва Ўкраіну перадаваў важную інфармацыю пра перамяшчэнне расійскай тэхнікі па тэрыторыі Беларусі. Наўзамен у адміністратара патрабавалі выдаліць тэлеграм-канал і спыніць дзейнасць. Пільная ўвага заўсёды была да добраахвотнікаў, прычым нават да загінулых.
Так да Сергея Бандарэнкі, стрыечнага брата добраахвотніка Васіля Парфянкова, сілавікі прыходзілі ажно двойчы, прычым ужо пасля смерці Васіля. Падчас допытаў хлопца збівалі, так што ў выніку ён трапіў у шпіталь, адкуль, на шчасце, змог уцячы ў Польшчу. З мэтай ціску прыходзілі таксама да маці і сястры Парфянкова, якім прысудзілі суткі паводле абсалютна надуманых прычын. Урываліся сілавікі і ў кватэру да стрыечнага брата намесніка камандзіра палка Каліновскага Вадзіма Каманчука Сергея Франчука, якога пазней асудзілі на 3 гады зняволення паводле 4 крымінальных артыкулаў. Змірыцца і замаўчаць. Пералік канкрэтных прыкладаў можна працягваць яшчэ доўга. Апошнім часам беларускія спецслужбы пераключыліся на адпрацоўку беларусаў у замежжы і таму усімі сродкамі спрабуюць адпомсціць непажаданым ім асобам. І калі дабрацца да самога чалавека немагчыма, то ў ход ідуць закладнікі ўнутры краіны. Праваабаронцы адзначаюць, што да сваякоў прыходзяць з ператрусамі. А што такое ператрус, які ладзяць беларускія сілавікі, мы ведаем. Іх затрымліваюць паводле адміністрацыйных, а часам і паводле крымінальных артыкулаў, ствараюць праблемы пры пераходзе мяжы, прымушаюць запісваць пакаяльныя відэа або наўпрост тэлефанаваць сваім родным за мяжу і ўгаворваць іх вяртацца, а часам, наадварот, спыніць сваю дзейнасць і замаўчаць. Больш за тое, катэгорыя сваякоў адна з першых у чарзе на папаўненне спіса палітвязняў. Так, у канцы лютага 2024 года ў краіне пракацілася хваля аблаў на сем'і палітвязняў, якія атрымлівалі прадуктовыя перадачы для сваіх зняволеных сваякоў ад ініцыятывы I Need Help Buy. Тады агулам былі затрыманыя каля 1000 чалавек. Частка з іх самі трапілі за краты са статусам палітычных вязняў. І што б там не казаў Лукашенка пра вялікія ўгоды з Трампам, працэс набірання закладнікаў у Беларусі не спыняецца. Ужо 12 кастрычніка сілавікі зладзілі чарговы хапун, затрымаўшы дзесяткі сваякоў палітвязняў і тых, хто ім дапамагаў. Вось такая яна, вялікая ўгода па-лукашэнкаўску. І гэта меркаванне сумленных людзей. Подписывайтеся на наш канал, ставьте лайки и абавязкова пишите свое меркаванне ў каментарах. На платформе Substack вы знойдзеце тэкставую версію гэтага матэрыяла, спасылку ў апісанні. Чытаць артыкулы на Substack можна цалкам ананімна і без падпіскі. Але каб не прапусціць новыя меркаванні сумленных людзей, падпішыцеся, і новы матэрыял прыйдзе вам прама на электронную пошту. Галоўнае, памятайце пра бяспеку і ўказвайце электронны адрас без асабовых дадзеных.